З'яўленне новага касцёла – гэта заўсёды радасная падзея ў жыцці вернікаў. Такі доўгачаканы момант наступіў у Пацвіллі, што ў глыбоцкім дэканаце. У жніўні там адбылося асвячэнне новопабудаванага касцёла Найсвятейшего Сердца Иисуса. Долго строительство тянулось, но в конце мы дождались красивый, чудовный храм. Слова, что пришел здесь наш молодой, хороший ксёндз Андрей, который завершил работу, который умеет работать с молодежью, с людьми. Это наша очередная радость, наше счастье, что люди имеют место встречи с Богом, который дает нам веру, надею, любовь, укрепляет наше непростое студзённое жыццё. Першы драўляны касцёл у Пацвіллі быў пабудаваны ў 1930 годзе. У 1946 касцёл зачынілі і зрабілі з яго спачатку клуб, пасля збожжасховішча, а потым склад для ільнофабрыкі. У 1984 годзе, на жаль, святыня была зруйнаваная ўшчэнт. І вось у 2000 годзе пачалося будаўніцтва новага касцёла. Сапраўды, сёння для Пацвілля, не толькі для каталікоў, вялікае свята. Сёння ў нас урачыстасць асвячэння парафіяльнага касцёла. Да гэтай падзеі мы ішлі доўгі час, бо асвячэнне вуглавога каменя пад гэты касцёл было ў далёкім ужо 2000 годзе. Яго эксцэленцыя ксёндз біскуп Владыслаў Блін асвяціў камень. І вось 11 гадоў супольнасць парафіяльная будавала гэтую святыню. Досыць у сучасным стылі выбудаваны касцёл, але істота касцёла гэта не толькі ягоныя аздобы, але дух, малітвы, ну і перш за ўсё Езус Хрыстус, які прысутнічае ў храме. Шчыра молячыся каля крыжа, у маленькім будынку дзіцячага сада людзі выпрасілі ў Бога вялікую ласку – новы касцёл. Па словах пробашча ксяндза Андрэя, асвячэнне новага касцёла – гэта гістарычная падзея для жыхароў усяго Пацвілля. Таму на ўрачыстасць сабраліся вернікі з розных куткоў Беларусі. Былі госці з Польшчы і прадстаўнікі ўладаў. Еще вчера, то есть год назад, в августе месяце, мы праздновали 100-летие Задорожского костела. И сегодня приятно, что мы празднуем, это большой праздник для католической церкви, открытие Пацвильского костела. Хочу сказать, Глубочина – это богатая сторона, богатый край, в первую очередь людьми. Когда есть талантливые, хорошие, трудолюбивые люди, конечно, надо быть таким храмом. А есть храмы, есть люди, есть вера в Бога, значит, дай Бог, будет мир, будет здоровье, будет песня, будет хлеб. У працэсіі разам з біскупамі і святарамі вернікі ўвайшлі ў касцёл. Літургію узначаліў сакратар канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Польшчы арцыбіскуп Станіслаў Будзік. Разам з вернікамі маліўся і біскуп віцебскі Уладзіслаў Блін. Цырымонію асвячэння ўпрыгожваў спевам хор з Наваполацка. Святой вадой быў акроплены алтар, сцены касцёла, а таксама людзі. Асвячэнне – гэта своеасаблівы знак нашага хросту, дзякуючы якому мы былі ўключаны ў супольнасць касцёла. У гаміліі арцыбіскуп Станіслаў Будзік шчыра дзякаваў усім за новапабудаваную святыню. Выказваў радасць, што мае магчымасць быць разам з вернікамі на асвячэнні. Затым арцыбіскуп прамовіў малітву аб асвячэнні касцёла і алтара. Алтар быў намашчаны хрызмам, святым алеем. Намашчэнне сцен святыні азначае тое, што касцёл дасягае ўсіх куткоў свету, а таксама кожнага чалавека. Затым на алтары было запалена кадзіла. Дым – знак малітвы вернікаў, якая ўздымаецца да трону Бога. Алтар – гэта месца эўхарыстычнай ахвяры, дзе хлеб і віно пераўтвараюцца ў цела і кроў Хрыста, нашага збаўцы. На алтары заўсёды падчас малітвы гараць свечкі. Яны сімвалізуюць Хрыста, які з'яўляецца нашым святлом сярод цемры. Напрыканцы святой імшы пробашч ксёндз Андрэй Кулік падзякаваў усім за дапамогу ў будаўніцтве касцёла і дапамогу ў падрыхтоўцы да свята. Хочацца падзякаваць усім
за падрыхтоўку сённяшняга свята. Словы ўдзячнасці кіруем яшчэ раз перад трон всемагутнага Бога, які дазволіў нам сёння перажываць урачыстасць пасвячэння парафіяльнага касцёла. Пасля заканчэння літургіі увазе прысутных быў прапанаваны канцэрт камернага хору з Глыбокага. Пацвільскі дом культуры таксама падрыхтаваў музычную праграму. Гэты яшчэ адзін новы асвечаны касцёл сведчыць аб глыбокай веры людзей і адданай працы святароў на Віцебшчыне. Я з внукам прыйшла до касцёла, унучак яшчэ толькі 2 годзікі і 3 месяцы. І мы рады, што адкрылася ў нас святынь. Мы будем ходить и Боженьку молиться, да? Скажи, Вадимка, да. И очень довольна, что у Пацвиле костел построили. Когда я была малая, был тут костел, только не в этом месте. И мы всегда приходили сюда у костела. Поздравляю всех парафиян, что яны теперь имеют святыню свою, будут молиться у святыни. Пускай их Бог у всех благословить. Хочу у всех своих прихожан поблагодарить, что участвовали, работали, проходили для нашей святыни, и что у нас открылся настоящий, теперь будет в Пацвиле костел. Я являюсь прихожанкой этого храма, мне очень нравится. Спасибо всем за организацию. Очень хорошо организовали праздник, открытие. Естественно, мы и дальше будем продолжать посещать наш теперь большой храм. Очень рады. Спасибо нашему ксензу Андрею. Бог, ствараючы чалавека, даў яму ўладу распараджацца зямлёй. Немагчыма ўявіць сучасны горад ці меншае паселішча без вакзала, пошты, дома ўрада. Пацвільская ўрачыстасць паказвае нам, што чалавек мае патрэбу і ў сакральных будынках. Там, дзе можа пачуць Божае Слова, заспяваць гімн праслаўлення Богу, запаліць свечку ці проста задуменна, схіліўшы калені, сузіраць аблічча укрыжаванага. Няхай жа ў нашай краіне будзе больш такіх месцаў. Няхай старыя касцёлы зведаюць удзячны клопат нашчадкаў па захаванні і рэстаўрацыі, а новыя прасякнуцца супольнай малітвай, падзякай і праслаўленнем.